час нашага наступлення. Калі мы ішлі па вуліцы адной вёскі, да мяне прывязаўся шэры і вялікі, як воўк, сабака. Чаму менавіта ён выбраў мяне з 200 чалавек? Ці таму, што я першы кінуў яму кавалак хлеба? Думаў, ён прывядзе нас да аселіцы і вернецца. Дык жа не адстаў, а пайшоў разам з намі. Салдаты смяяліся. Грознае папаўненне. Цяпер фашысты, убачыўшы нашага чатырохногага ваяку, будуць без аглядкі ўцякаць. А давайце назовём яго адважным. Згодзін, падтрымаў я прапанову, упэўнены тым, што ён апраўдае сваё імя. Над вячоркам прыехала паходная кухня. Я і кажу повару: мне 2 порцыі кашы накладывай. І мяса, зразумеецца. Повар прыняў маю просьбу як жарт і рассмяяўся. А калі я з сур'ёзным выглядам паўтарыў яе, ён гэтак жа сур'ёзна адказаў: калі кожнаму байцу даваць па 2 порцыі, палова застанецца голоднай. Дык жа наша рота папоўнілася адным едаком. А чаму гэты твой едок сам не з'явіўся? Як гэта не з'явіўся? Вось ён, пазнаёмся. Ты што, перабежка, здзекуешся з мяне? Сабаку на харчовае забеспячэнне я не возьму. Статутам не прадугледжана. Не затрымлівай чаргу. Салдаты зашумелі. Мне трошкі не дадай. І мне, і мне, і мне. Вось і складзецца дадатковая порцыя. Повар згадзіўся. Тады адважны стаў законным едаком нашай роты. Але самыя важныя падзеі чакалі нас наперадзе. Адважны хутка прыжыўся ў роце і дакладна выконваў усе мае загады і распараджэнні. Ляжаў і не швяліўся, не брахаў без патрэбы. І самае галоўнае, навучыўся адрозніваць сваіх ад ворагаў. Я нават пачаў браць яго на баявую ахову. І аднойчы, у цёмную асеннюю ноч, ён, можна сказаць, здзейсніў гераічны подзвіг. Справа была так: ляжу я са сваім аддзяленнем недалёка ад варожых акопаў і пільна назіраю. Успіхіваюць ракеты ў небе, там, сям, гучаць адзіночныя стрэлы і кулямётныя чэргі. Раптам адважны, які спакойна ляжаў побач са мной, усхапіўся, загіргітаў. Мы падрыхтаваліся да бою, і сапраўды прама на нас паўзлі 2 немцы. «Узяць!» – загадваў я адважнаму. Ён ірвануўся наперад і прыціснуў аднаго да зямлі. Второга варожага салдата у палон узялі мы. Аднойчы, калі уся рота спала, адважны моцна забрахаў і ўсіх разбудзіў. І недарэмна. Групе нямецкіх разведчыкаў удалося прабрацца на пост нашай роты. 2 былі знішчаны, 3 здаліся ў палон. Пасля гэтых выпадкаў адважным сталі выдаваць ежу па поўнай салдацкай норме. На жаль, да Берліна ён не дайшоў. Выпадкова ўжо завіслую, ён напараўся на супрацьпяхотную міну. Сам загінуў, а некага выратаваў ад смерці. Ці не мяне?